Што будзе рабіць чалавек 16-18 стагоддзяў, калі яго напаткала сур'ёзная хвароба? Ну, канешне, маліцца. Бо хвароба за грыхі цяжкія. А калі адужаеш, раптам, хутчэй бяжы ў пілігрымку, пажадана пехатою і басанож. Слухайце, няўжо ж з медыцынай у нас у той час сапраўды было так дрэнна? Няўжо ж хваробы нават не ведалі па назвах, а калі ведалі, то не ведалі, як іх лекаваць. Мяне завуць Васіль Калач. Сёння пагаворым пра медыцыну ў сармацкім свеце Рэчы Паспалітай абодвух народаў. На што хварэлі, чаму хварэлі, што рабілі, каб адужаць, і галоўнае, ці яно каму дапамагала. З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска. Гэта не цяжка. Пішучы пра падзеі 1580 году, часоў Лівонскай вайны, храніст Марцін Бельскі узгадвае: быўшы ў Полацку, Баторый троху быў захварэў, падобна петэцыямі, тыфус. Бо гэтага было дастаткова ў войску. Хвароба на той час новая была, прыйшла спярша да Кракава, потым да Вільні паміж жаўнерамі. Эпідэміі наогул у нас часцей за ўсё супадалі з вялікімі войнамі. 17 стагоддзе. Маскоўскі і шведскі патоп. 18 стагоддзе. Паўночная вайна. У хроніках часта фіксуюць мор. А што гэта было? Ці чума, ці тыф, ці яшчэ якая трасца? Калі мор – лепшы спосаб ізаляцыя. Магнат ці заможны шляхціц мог збегчы адасобіцца ад усіх у далёкай рэзідэнцыі. Прычынай мораў доўгі час лічылася заразнае паветра. Таму на ўездах у гарады і пры сядзібах, і пры касцёлах паліліся вогнішчы, каб акурваць прастору. Дарэчы, пра Баторыя. Той яшчэ з 1576 году меў пры сабе надзейнага лекара, Войцеха Очку, які вучыўся ў Падуі, Балоні, Рыме. Ды суправаджаў яго ў паходах. Але наогул спецыялізацыя Очкі быў сіфіліс, пранцы. Сама хвароба доўгі час нават не мела назвы. Казалі «дворская немач», то бок бяда, якая лютуе пры двары, а не сярод сялянаў. Той Очка лекаваў бяду як умеў, але лічыў яе карай, бичом божым. Таму, маўляў, і чапляецца яна да шляхты праз разгульны лад жыцця, абжорства ды п'янства. А ў прыклад, не паверыце, ставіў сялянаў. Там жыццё сціплае, простае, здароўе лепшае. Наогул, медыцынская справа ў Рэчы Паспалітай ажно да 18 стагоддзя выглядала так сабе. Бернард О'Конар, надворны лекар Яна Сабескага, пісаў у 1698 годзе, маўляў, тутэйшыя дактары не ведаюць ні халеры пра сучасныя адкрыцці ў галіне анатоміі і хіміі. Усё дрэнна! Таму нават запрошаныя з Нямецчыны ці Францыі дактары маюць канкураваць? З кім? З вандроўнымі акулістамі ды рвачамі зубоў, цырульнікамі, бабкамі-павітухамі і знахарамі. Выснова адна – лепш не хварэць. Якія хваробы ведалі? Насамрэч шмат. Воспа, чума, рожа, розныя гарачкі, пухліны, падагра, рэўматызм, жаўтуха, тыя ж пранцы, хваробы страўніка. З ліку штодзённых, якія шляхта фіксуе ў мемуарах, галаўныя болі, слабасць, ваніты, хваробы ротавай поласці ці, да прыкладу, хвароба п'янства. О, гэта цікава! Культура штодзённага піцця квітнела, але алкагалізм нібы не быў праблемай. А што ж такое хвароба п'янства? А вось пахмельны стан. Ой-ой-ой, бяда. Ці вось каўтун. Такое спецыфічнае запаленне сальных залозаў на галаве, праз якое валасы сплятаюцца ў такія нібы дрэды. Прычына – адсутнасць гігіены і мала вітамінаў. Але ў народзе лічылі, што гэта ўсё бесаўшчына. Дык вось, думаеце, гэта сялянская хвароба? Не. Хварэлі і шляхцюкі, і біскупы. Памагчы меліся водныя лілеі. А вось зразаць каўтун баяліся. Раптам памрэ чалавек. Дарэчы, у медыцынскім свеце каўтун атрымаў назву пліка полоніка з геаграфічнай прывязкай, так бы мовіць.
Лекі, зразумела, былі вельмі розныя, залежна ад хваробы і ад твайго статусу. Павятовая шляхта магла даручаць сваё жыццё мясцовым фельчарам і цырульнікам. Апошнія не толькі стрыглі валасы, але ўмелі і ў хірургію. Да іх мы яшчэ вернемся. Ну, а калі ты Міхал Казімір Радзівіл Рыбанька і табе баліць зуб, то можаш паклікаць медыка ажно са Львова. Палічана, што за 6 дзён нейкай там чарговай хваробы Рыбаньку наведалі ажно 5 дактароў. Канешне ж, з нямецкімі і французскімі прозвішчамі. Статус. Пры гэтым малітва была абавязковай. Штораз ды ў большых болях застаюся і слабну вельмі. Хай Бог змілуецца надо мною. Дзяцей пасылаў учора да святога Міхала пехатою, абы за мяне ахвяравалі. А пасля ўжо можна і выпіць і венгерскай мінеральнай вады. Ну, хоць нешта ды дапаможа. Наогул, сярод медыкаў старых часоў вылучаюць такую трыяду. Вучоны доктар, здольны хірург-акушэр ды запаслівы аптэкар. Цікава, што ўсе замежныя лекары ацэньваліся паводле ведання латыні. То бок, сама лаціна ўспрымалася на манер чароўнай мовы. Кваліфікацыю маглі спраўджаць не паводле дыплому, а паводле вынікаў дыспуту з мясцовымі медыкамі ў прысутнасці патэнцыйных кліентаў. Перамог? Добра. Не? Пайшоў лесам. Так вядомы медык Парацельс у 1520-х прыбыў у Вільню, але быў выгнаны, бо не вытрымаў дыспуту. У 17 стагоддзі з ліку цырульнікаў, што галілі борады, нарэшце вылучыліся цырульнікі-хірургі. Яны нават аб'ядноўваліся ў гарадах у асобныя цэхі са статутам і пячаткай. Зірніце на экране, калі ідзе паўсталі першыя з такіх цэхаў. Іх справай было складанне пераломаў, выпраўленне вывіхаў, чыстка вушэй, пусканне крыві. Паралельна хлопцы зараблялі і гандлем зёлкамі, масламі і нават вінамі. Урэшце ў гарадах паўстала сетка аптэкаў. Найперш пры кляштарах. Пішуць, што ў 17-18 стагоддзях у нас дзейнічала не менш за 40 аптэкаў, а ў горадні ці Пінску магло быць нават 2. Добра тут пастараліся езуіты, бо пры калегіумах не толькі назапашвалі веды, літаратуру, але і адпускалі лекі. Бясплатна. І тут, канешне, сварыліся з цэхамі цырульнікаў, для якіх гэта быў бізнес. Да гонару езуітаў варта сказаць, што менавіта яны першымі дапамагалі людзям падчас масавых эпідэміяў, часта самі ахвяруючы жыццём. Дарэчы, хочаце серыю пра езуітаў? Пішыце ў каментарах. Атрымліваецца, і аптэкі, і цырульнікі, і знахары, і нават замежныя лекары рэдкасцю ў нас не былі. А вось што было рэдкасцю, дык гэта медык-жанчына. Канешне, тут мы не можам не ўзгадаць Саламею Русецкую або Пільштынаву, у яе было шмат мужоў, таму і прозвішчаў шмат, лекарку і авантурыстку 18 стагоддзя. У 14 год яна апынулася ў Стамбуле. Спярша прыглядалася да практыкі мужа, які быў акулістам. Пасля вучылася ў лекара турка з Вавілона. Урэшце палонны італьянец паказаў ёй, як пішуцца рэцэпты. Падарыў некалькі кніг па медыцыне, Саламея найперш баялася пацыентаў, ішла прымусам. Але з часам узгадала досвед народнай медыцыны Наваградчыны, прыёмы тамтэйшых павітухаў і панеслася. Кар'ера пайшла ўгару, а Саламея ўжо працавала пры двары султана. Прывезлі мяне ў Ямбул. І вылечыла я жонку і сына султана, і даў ён мне 1000 леваў, чэркескую сукенку, невялічкую каляску і коняў. А бывалі і фэйлы. Неяк Саламея лекавала 7гадовую дачку знатнага турка, дала ёй эліксір, бо не было іншага леку. Пару кропляў. Тая памерла. Турак прапанаваў самой лекарцы выпіць лыжку таго эліксіру. Нічога не здарылася. Турак паверыў, што лекарка не вінаватая, таму кінуўся з шабляй на жонку.
Пазней ужо Саламея, як праслаўленая лекарка, даехала да Нясвіжу Радзівілаў. Пасля ў Петербург, але гэта асобная цікавая гісторыя. Нехта з даследчыкаў трапна параўнаў тагачасную медыцыну з вітражом з каляровымі шкельцамі. Тут табе зёлкі ад бабкі ці з езуіцкай аптэкі, там эліксіры, настояныя на золаце ці каштоўных камянях, яшчэ недзе піяўкі, ампутацыі, трэпанацыі, ці вось, напрыклад, ведзьміна лайно. Ого! Насамрэч, гэта такая халера са дна азёраў таксама ішла ў ход. Зразумела адно. Хвароба была вялікім выпрабаваннем нават для магнатаў. Тых, хто дапамагаў хвораму, чалавек мог пасля узнагародзіць, азалаціць. А вось калі жонка, напрыклад, не даглядала хворага мужа, той мог адмовіць ёй у спадчыне. Карацей, не забывайце блізкіх у хваробе. Чамусьці мне здаецца, што і сёння гэта вельмі актуальна. У мяне ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты. Чалом б'ю. Гонар і годнасць.